мы будем разом вучиться размаўляць на роднай мове. Гэта ж немагчыма растлумачыць шчасце. Усё роўна, што прыляпіць да паперы сонечны зайчык. Папера, бумага, падручнік, учебнік. Папера ўсё стрывае. Жыццё павінна быць напоўнена падручнікамі, якія напоўнены жыццём. Лепшая служба, якую можа саслужыць вам падручнік, гэта не толькі паведамляць ісціну, але прымушаць задумвацца над ёй. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.